Калюн! Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Неймаверная казка. Бачу Покайо, Пата і слоню. Вітаю, сябри. Вітаю! А, у вас скриня з костюмами. Ну, і чим сьогодні зойметеся? Ці хтось здогадався? Переодевание! Переодевание! О, так. Якая цудовная думка. Казка! Казка! Что? Хочете, каб я рассказал вам казку? А вы сыграете яе герояў? О, будзе весело. І думаю, не лишнім будзе сказаць, што я зусім не кепскі апавядальнік. Рыхтуйцеся. Даўным-даўно у далёкім каралеўстве жыў малады і адважны прынц. О, не. Гай-гай, пачакайце, пачакайце. Прынц – гэта той, у каго на галаве карона. Ці хтосьці з вас скажа, хто з нашых сяброў прынц? Покайо! Так, прынц Покайо. Прабачце, сябры. Вох, на чым спыніліся? А, вось, маладога прынца звалі прынц Покайо. Ура! Ён быў вельмі адважны. І вельмі гожы. І магутны. А, і высокі, так, вядома. Але хто яшчэ жыў у каралеўстве? Расказваю. Яшчэ там была прыгожая прынцэса Сланіха. У яе бы... ніякіх птушак. Дзякуй, птушанятка. Дзякуй. Карацей, прынцэса без сумневу была самай мілай і самай чароўнай істотай на свеце. Далікатная, прыгожая і моцная. Так, добра, цудоўна, слоня. Атрымліваецца троху не такая казка, як я разлічваў. Хаця чаму прынцэсе не цягаць штангі, па-мойму, трапляе ў вобраз? Дык на чым мы спыніліся? А, так. Гэта далікатная і вытанчаная прынцэса кахала прынца. Ну, а прынц кахаў яе. Урэшце атрымліваецца няблага. Але прынцэсу апанаваў глыбокі сум. Ёй было нельга працягваць гуляць з прынцам Покайо. Таму што шалёны Пата замкнуў яе. Пата быў жорсткі і шалён... Давай. Ну давай, Пата. Ты маеш быць злыднем. Слухай, абяцаю табе, што наступным разам прынцам будзеш ты. Згода? Калі ласка. Абяцаю. Добра. Дык вось, гэты шалёны Пата быў сапраўды жорсткі і шалёны. Больш шалёны? Яшчэ трохі больш шалёны Пата. Так, ідэальна. Дзякуй, Пата. Ну,
Калі пата ўбачыў, што ідзе прынц, то вырашыў прагнаць яго назаўжды і паклікаў жахлівага, жудаснага агнядышнага цмока. Так, цмок накінуўся на прынца і пачаў яго лізаць? Як так? Карацей, гэта так раззлавала шалёнага пата, што ён паклікаў свайго найлепшага ваяра, соннага рыцара з яго страшнай арміяй. Ох, так, з вяртаннем, птушанятка. І цяпер прынц Пакаё аказаўся абкружаны. Не ўцячы. Што ён мог зрабіць? Запрасіць усіх на пікнік? І навошта я спытаў? Прапанаваць адпачыць у сваім ложку? Але шалёны пата раззлаваўся яшчэ мацней, так моцна, што ён пайшоў паліваць кветкі. А прынцэса Сланіха вырашыла пакатацца на самакаце. Слоня, слоня! Але так не... А прынц Пакаё гуляў са сваёй машынкай. А шалёны пата купіў сабе канарэйку. Стоп, хвіліначку. Я зразумеў. Так. Даўным-даўно жылі вельмі добрыя сябры, якім проста падабалася гуляць разам. Ура! Якая цудоўная казка! Ура нашай казцы! Віншую Пакаё! Бывайце, да сустрэчы! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Вашчыльку, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.